Вітаю, дорогія глядачі! Часи еканамічнага росту заўсёды генеруюць багата будаўнічых планаў і ідэй. Нулявыя не выключэння. У гэтым відэа я распавяду пра 5 архітэктурных праектаў у Менску падчас 2000-х гадоў. Але перад пачаткам не забудзьцеся падпісацца на гэты канал і націснуць званочак, каб не прапусціць новыя відэа. Пачынаем! А ці ведалі вы, што на месцы сучаснага офісу кампаніі А1, які і так змяняе панараму верхняга гораду, мелася паўстаць 35-павярховая гасцініца? У 2000-х гадах вядомы сааўтар нацыянальнай бібліятэкі і вакзалу Віктар Крамаренка разам з тагачасным галоўным архітэктарам сталіцы запраектавалі хмарашос для кампаніі «Кемпінскі». Планавалася зрабіць перанос музея Другой сусветнай вайны. Новы будынак, дарэчы, таксама запраектаваў Крамаренка, які таленавіты чалавек. Пабудаваць вышынную дамінанту ў раёне плошчы Каліноўскага не новая ідэя. Яна адпавядае архітэктурна-планавальнай канцэпцыі савецкага Менску, дзе на месцы старага горада была бы пустка з палацам культуры і багатапавярхоўкамі. Але імперія пасыпалась. Пачаўся працэс частковага аднаўлення гістарычнай зоны, што не замінала спробам завяршыць канцэпцыю тымі, хто нарадзіўся і вырас у савецкай архітэктурнай школе. У рэчаіснасці гатэль «Кемпінскі» так і не набыў форму хмарашосу. Яго спрабавалі пабудаваць у раёне цырку, чым гэта скончылася, многія з вас ведаюць. А на месцы музея Другой сусветнай вайны з'явілася нешта, што пры дзецях лепей не паказваць, каб не сапсаваць ім пачуцця здаровага густу. Віктар Крамаренка настолькі прадуктыўны архітэктар, што, напэўна, мае праекты на большасць галоўных аб'ектаў ці будаўніцтваў у сталіцы. Гатэль і гандлёвы цэнтр на месцы сучаснай галерэі, будынак форуму побач, музей Другой сусветнай, тэлевежа і гэтак далей. Але на хвалі эканамічнага буму да кіраўніка краіны была закінутая ідэя, што гасцініца «Беларусь» застарэлы будынак, і было б файна на яго месцы пабудаваць нешта адпаведнае часу. Нагадаю, што гатэлю на той момант было ўсяго 20 гадоў. Канцэпт «Нью Беларусі» нагадваў нешта ці з «Зорных войнаў» на планеце Карусант, ці з іншых касмічных твораў. 3 вежы аб'яднаны адным стылабатам і пераходамі на верхніх паверхах. Вядома, што будынак значна вышэйшы за свой 20-павярховы аналаг. Карацей, было што паказаць на сустрэчы з прэзідэнтам. Неразумела, што б сталася ў жыцці пры ажыццяўленні ідэі зносу гасцініцы, бо падчас рэалізацыі такія канцэпты хутка спрошваюцца. Напрыклад, той жа бізнес-цэнтр з назвай «Футурыс» аўтарства Крамарэнкі падчас будаўніцтва спрасціўся да шклянога слупа. У рэчаіснасці спачатку ідэю спрасцілі да новага хмарашоса побач з гасцініцай, а да чэмпіяната свету па хакеі проста адрамантавалі будынак, дзе цяпер ёсць аглядальная пляцоўка з файнымі відамі на сталіцу. Актыўная забудова праспекта Дзяржынскага паралельна будаўніцтву метро мела быць толькі пачаткам. За МКАДам і станцыяй Малінаўка планаваўся велічэзны мікрараён. Больш за тое, туды хацелі перанесці выставачны цэнтр «Белэкспа», пабудаваць нацыянальны футбольны стадыён, ну і пару гасцініц-хмарашосаў, вядома, таксама былі запраектаваныя. То бок, навошта цягнуць людзей у гарады-спадарожнікі ці іншыя раёны, калі тут побач асноўная магістраль, лёгка падоўжыць першую лінію метро і гэтак далей. Планы сапраўды былі, таму што аднайменную станцыю метро Шчамысліца не проста намалявалі на схемах, але і пачалі праходку тунэлі ад Малінаўкі ў бок будучага раёну. Праўда, будаўніцтва спынілася прыкладна пад МКАДам, і эканамічная рэчаіснасць скасавала план на новы масіў ільготнага жытла. Белэкспа пабудавалі на поўначы сталіцы, а нацыянальны футбольны стадыён рыхтуецца да адкрыцця на Ванеева побач з стадыёнам «Трактар». У нулявыя ў Менску вельмі хацелі пабудаваць хмарашосы. Праектаў было так багата, што горадабудаўнікі нават замаўлялі макет сталіцы з месцамі, якія кампазіцыйна і архітэктурна-планіровачна пасуюць пад будаўніцтва вежаў. Першы з іх усім вядомы жылы хмарашос «Парус».
Ён пабудаваны і, мяркуючы па каментарах на маім канале, падабаецца не ўсім. Але мала хто ведае, што на гэтым месцы былі і іншыя праекты. Напрыклад, спачатку планаваліся вежы-блізняты, які аб'ядноўваў пешаходны стылабат, які быў бы пабудаваны нават над вуліцай Цемерязева у бок сучаснага парусу. Далей быў ужо праект расійскай кампаніі «Ітэра», якая, дарэчы, і Мінск-Сіці хацела забудаваць. 3 вежы, адна маленькая з іх і ёсць сучасным парусам. На пабудову іншых аб'ектаў у кампаніі не хапіла магчымасцяў. Як думаеце, добра гэта ці дрэнна? Ці падабаюцца вам такія хмарачосы? Пішыце свае эмоцыі ў каментарях, яны дапамагаюць алгарытмам Ютубу, ды і за падабайкі я буду вельмі ўдзячны. А мы ідзем да наступнага праекту. Сёння гэты раён прыватнай забудовы моцна асацыюецца з прадстаўнікамі рэжыму, але калісьці бераг Снянскага вадасховішча планаваўся пад элітны жылы комплекс. Запраектавалі яго яшчэ ў нулявых і нават атрымалі прэмію на міжнародным архітэктурным конкурсе ў Балгарыі. Жылы масіў называлі «Вяснінка», і ў ім пабудавалі як вышынныя будынкі і сярэднепавярховую забудову, так і малапавярховыя жылыя дамы. Але па выніку цяпер мы маем на гэтых месцах свой аналаг Рублёўкі. А архітэктурная ідэя некалькіх вышынных акцэнтаў, расстаўленых на адной адлегласці на беразе вадасховішча, ажыццявілася праз забудову мікрараёну Лебедзіны на праспекце Пераможцаў. Праектаў і планаў заўсёды багата. Як і пабудаваная архітэктура, яны адлюстроўваюць эканамічны, сацыяльны і палітычны стан эпохі. На мой суб'ектыўны погляд, нулявыя былі часам так званага еўраремонту не толькі ў кватэрах, але і ў гарадах. Новага і сучаснага хацелася настолькі, што пра рэчаіснасць, адпаведнасць іншай забудове ці аб пачуцці густу часам забывалі, а любы аб'ект, які падаваўся незвычайнейшым за шэрыя хрушчоўкі і брэжнеўкі, лічыўся большасцю людзей цікавай і файнай архітэктурай. Але, паўтаруся, гэта маі суб'ектыўныя адчуванні. Бо я ў той час хадзіў у школу і даведваўся пра праекты з часопісаў архітэктуры і будаўніцтва «Масцерская» ці на архітэктурных выстаўках у Менску. А што пра гэта ўсё думаеце вы? Пішыце свае доўгія каментары, стаўце падабайкі, калі хочаце новых выпускаў. Вы былі на канале «Фактар горада». Да сустрэчы!